Воронько Полина, 6 класс. Твой род, твоя родина, Василь Витка. Твой род, твоя родина, мать, батька, браты, сестры. Яны твои самые родные, близкие. Добра, коли у тебя есть бабуля, дядуля. Гэта самага мамку твои дорогие семейники. Калі ж іх ужо няма, ці ведаеш ты, хто яны былі, як зваліся, ці ёсць у вас дома іх партрэты, іх фотаграфіі. Ну, а хто былі бацькі твоих дзядулі і бабулі? Твои прадзеды, як зваліся? Ці захоўваюцца у вас рэчы, зробленыя іх рукамі, фотаграфіі, пісьмы? Ці задумаўся калі-небудзь ты, адкуль пайшоў твой род? Адкуль пачалася твоя дарога ў жыццё? Бо твоя памяць – гэта памяць твайго роду, а памяць народа – вялікая кніга, якая называецца гісторыя. Род і народ яднаюцца адным дарагім словам – радзіма. Сынок і маці, Евгения Янішчыц. Пакуль яшчэ зялёная зямля, трымае нас па міласці закона. Сынок і маці, зерні і ралля, сынок і маці, мудрая ікона. І спеюць хай удзячныя гады, бяжыць удаль дарога палявая. Ён для яе маленькі назаўжды, нявопытны, пакуль яна жывая. Крывавы час, адкінь свой грозны меч, прыслухаўся да сцішанага слова. З кароткіх, як само жыццё сустрэч, саткана іхня вечная размова.